У Беларусі пачалася рэгістрацыя абітурыентаў на прафесійна-псіхалагічную гутарку. Гэты момант можна лічыць пачаткам уступнай кампаніі 2012. Прафесійна-псіхалагічная гутарка праводзіцца з мэтай выяўлення ў абітурыента магчымасцяў да навучання і яго асабістых якасцяў. Праходзіць такі іспыт будуць будучыя дыпламаты, журналісты, прававеды, кіраўнікі і мытнікі. Зарэгістравацца можна будзе да 31 сакавіка ўключна. Для гэтага неабходна прыбыць у прыёмную камісію вышэйшай навучальнай установы і мець пры сабе пашпарт. У нашай вобласці прайсці прафесіянальна-псіхалагічную гутарку можна будзе ва універсітэце імя Францыска Скарыны і Беларускім дзяржаўным універсітэце транспарту. Калі абітурыент не атрымаў пасведчанне па выніках іспыту, то ён не зможа паступаць па спецыяльнасці, па якой праходзіў прафесійную гутарку. Это собеседование представляет собой доверительную беседу с абитуриентами, которые поступают на те специальности, которым предъявляются особые требования. В нашем университете это две специальности – государственное управление и правоведение. Беседа представляет собой диалог между комиссией и абитуриентом. Там задаются вопросы, которые способствуют выявлению личностных, деловых, будущих профессиональных качеств абитуриента.